Заўтра о 19:20 менскага часу. Дакументальная стужка «Разлікі». Чыноўнікі Лукашэнкі прызналі Быкова экстрэмістам. Што вядома пра напад на памежніка? І ў Беларусі дзе спёка? Ці надоўга гэтым разам? Я, Олег Залеўскі, вітаю гаспадарства. На Белсаце агляд самых важных і цікавых падзей пятніцы. Просім падтрымаць нас лайкам, калі вам бяспечна. А мы пачынаем. Мігранты спрабавалі зацягнуць літоўскага памежніка праз тунэль на тэрыторыю Беларусі. Пра інцыдэнт на мяжы паведамляюць літоўскія медыі. Памежнік нібыта здолеў адбіцца і ўцячы. Тым часам беларускія сілавікі хваляцца ліквідацыяй чарговага каналу нелегальнай міграцыі. І гэта пры тым, што Літва ды іншыя суседзі Беларусі вінавацяць афіцыйны Менск у арганізацыі самой міграцыйнай плыні.